Гэты ясень на ўспенскіх могілках больш за 3 метры ў абхопе. Як лічуць эколагі, цяпер ён самы буйны ў Магілёве і магчымы ў Беларусі. Прыкладны ўзрост дрэва больш за 1,5 сотні гадоў. На старажытных магілёўскіх могілках, ўспенскіх, каталіцкіх, машыкаўскіх увогуле захавалася шмат старых дрэваў розных парод. На машыкаўскіх могілках тут збольшага ў нас векавыя дубы. Некалькі вязаў ёсць, но асноўна дубы. І вось гэта найбуйнейшы на сёння, значыць, па нашых замерах дуб у горадзе. Ён прыкладна 5 метраў абхопе. Прыблізна можна сказаць, што гадоў 200-250 яму ёсць. Ёсць у Магілёве і 2 помніка прыроды. Гэта старыя чарэшчатыя дубы. Адзін у двары па вуліцы Мянжынскага, другі на тэрыторыі Магілёўскага райаддзелу ўнутраных спраў. Цяпер за дрэвам пільная ўвага. На яго, так бы мовіць, нават справу завялі. Гэта дуб высотой 27 метров, диаметром ствола 126 сантиметров і диаметром кроны в 10 метров. Ствол полнодревесный, возраст около 300 лет, согласно документам. Состояние дерева удовлетворительное. Усяго экологи знайшли у Могилеве больше за сотню старых древов волотов. На кожное зробили фотодосье, отзначили их место знаходження на виртуальной карте города. Каждое дерево у нас имеет привязку к карте, координаты, диаметр и свою картинку. Карта будзе абнаўляцца, бо інвентарызацыя старых магілёўскіх дрэваў працягваецца. Іх даволі шмат у Бадмікольлі і Пячэрскім лесапарку. Ірына Бардзіловская, Мікалай Соблеў, навіны рэгіёна.